Уляна Александровна, Тверская княжна, другая жонка великого князя литовского Альгерда Гедеминовича, вышла на арену великой международной политики после смерти мужа у 1377 годзе. Захаваныя звесткі нават сведчаць пра магчымы яе статус як рэгенткі пры маладым великім князе Ягайлу Альгердавічу. Гісторыкі яшчэ ў 19 стагоддзі звярнулі ўвагу на вялікую палітычную вагу княгіні ўдавы. Толькі яны дыскутуюць пра значнасць уплыву на Ягайлу і гэта значыць на палітыку дзяржавы. Адны лічаць, што ён быў істотны, іншыя лічаць, што не вельмі, але ніхто не аспрэчвае сам факт таго, што гэты ўплыў быў. Пра гэта, пра значную вагу княгіні ўдавы сведчаць крыніцы не толькі з Вялікага княства літоўскага, але і з Тэтонскага ордэна і Маскоўскага княства. Пра палітычную дзейнасць княгіні пры жывым мужы Альгердзе ніякіх звестак немашака. У летапісе маецца звестка па 1351 годам, што Уляна узвяла ў Віцебску палац, вежы і сцены мураванага замка. Але відавочна, што летапісец памыліўся, ён пісаў пра першую жонку Альгерда, віцебскую княжну Марыю. Будаўніцтва пачалося в адсутнасць Альгерда, ён быў на вайне ў прусах. Пасля 1345 года Альгерд перамясціўся ў сталіцу, калі яны скінулі з Кейстутам Яўнута, і забраў з собой жонку. Яна была пастаянна пры ім, рэгулярна нараджала яму дзяцей. Таму цяжка патлумачыць, што яна магла б, седзячы ў Вільні, пачаць у адсутнасць мужа будаўніцтва замка ў Віцебску. Пасля смерці Альгерда Уляна Александровна блізка на дзесяцігоддзе стала суб'ектам міжнародных дыпламатычных адносінаў. Да яе пісаў лісты, высылаў пасольства хохмайстра Тэўтонскага ордэна, дзе заключаў дамову вялікі маскоўскі князь Дмітрый Іванович. Такую пазіцыю княгіні ўдавы ў дзяржаве можна кваліфікаваць як рэгенцтва пры маладым вялікім князе Ягайлу. Між іншым, пра ролю і ўплыў Ульяны ў дзяржаве сведчыць той факт, што хохмайстр Тэўтонскага ордэна спрабаваў выкарыстаць яе для ўнясення разладу паміж Ягайлам і Кейстутам. У лісце да вялікай княгіні хохмайстр называў яе высакародная, дабрадзейная, спадарыня каралева, пісаў пра інтрыгі старога князя, якога называў шалёны сабака Кейстут. Уляна ўдзельнічала ў падпісанні важных дамоваў з крыжакамі. Так, у дамове на востраве Дубіса у 1382 годзе Ягайла паставіў яе на першае месца перад усімі братамі. Ён запісаў у гэтай грамаце пра сваю дарогую маці і пазней раіўся з Ульянай наконт шлюбу з польскай каралевай Ядвігай у 1385-86 годах. Летапісец запісаў: «Он же, князь великий Ягайло, змовіліся і сваёй мацерію, і з великою княгіню Ульяною, і паехаў Кракаву в ляцкую землю». Ягайла перадаў маці ва владанне віцебскае княства, якім яна кіравала да сваёй смерці. Дзіўным збегам абставінаў пра дакладны дзень, дату смерці мы даведаліся з графіці, выдрапанага надпісу на сцяне Спаса-Преображэнскай царквы ў Полацку. Калі цвецкі летапісец падаў год смерці княгіні 1391, то графіці удакладніла: «У дзень Божага чалавека Алексея, які прыходзіцца на 17 сакавіка». У кантэксце сукупнай інфармацыі пра Уляну Александровну становіцца больш зразумелым таямнічы запіс беларускага летапісу датычны ранейшых падзеяў. Менавіта 1345 года, калі змоўшчыкі Альгерд і Кейстут пастанавілі выступіць супраць брата вялікага князя Яўнута, бо, цытую, княгіня Еўна памерла. Магчыма, гэты летапісны запіс яшчэ адно сведчанне пра ролю вялікай княгіні ўдавы у вялікім княстве літоўскім у 14 стагоддзі як рэгенткі пры маладым сыне вялікім князе літоўскім. Я даўно падазраваў, што Беларусь жаночая краіна.